Першы працоўны дзень і аўтамабіль у падарунак. У Оршы пасля рэканструкцыі адкрылася пажарная часць. У прадпрымальных і майстравітах стала больш магчымасцяў для адкрыцця сваёй справы. На стымуляванне дзелавой актыўнасці накіраваны ўказ аб рэгуляванні дзейнасці фізічных асоб. Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. У прадпрымальных і майстравітых людзей стане больш магчымасцяў для адкрыцця сваёй справы. На стымуляванне дзелавой актыўнасці накіраваны ўказ аб рэгуляванні дзейнасці фізічных асоб. Дакумент прадастаўляе ім права аказваць паслугі насельніцтву без рэгістрацыі ў якасці індывідуальнага прадпрымальніка з уплатай адзінага падатку. У хуткім часе новазмяненні закрануць рамеснікаў і ўладальнікаў аграсядзіб, якім працаваць стане прасцей. Падрабязнасці ў Інны Кірыенкавай. Майстар па кераміцы Алеся Сарбаш займаецца любімай справай без малога ўжо 15 гадоў. Яна эксперыментуе, вучыць азам свайго рамяства юных выхаванцаў і перадае ім свой вопыт. Крэатыўнасці і фантазіі Алесі не займаць, мабыць, таму кожная ствараемая работа непаўторная і індывідуальная. Идеи подсказывают чаще всего дети. Дома мы с ними тоже лепим. Лепим иногда я приношу глину домой. Иногда мы из пластилина, и вот они своих персонажей мультики. И вот оттуда как бы у нас вот сейчас мы делаем. Делали мы жар птиц как-то, делаем мы вот такие вот свистульки, как смешарики. Яе майстэрня больш нагадвае музей. Тут праходзяць майстар-класы, сюды часта заглядваюць турысты, бо паглядзець ёсць на што. Экспанаты ўражваюць і творчай задумкай, і выкананнем. Аднак набыць іх у якасці сувеніра раней можна было толькі на выставах-кірмашах. Если будет разрешено продавать изделия прямо в мастерской, то для нас это будет большое подспорье в том, что мы сможем закупать какие-то материалы, глазури, ту же глину, те же стейки, то есть нам намного будет проще и легче работать. Прапанову гэтую узгадніў і кіраўнік дзяржавы. Адпаведны дакумент хутка будзе зацверджаны. Рамеснікі змогуць рэкламаваць сваю прадукцыю ў інтэрнэце і працаваць пад заказ. З'явіцца магчымасць зарабіць лішнюю капейку, заўважае Александра, тым больш што попыт на вышыванкі толькі расце. Если раньше наши костюмы могли быть только на выставках и на выездных выставках, то сейчас как бы было бы неплохо, если бы они распродавались в наших мастерских. И как бы спрос был бы, ну, и нам приятно, и тем более люди действительно как бы хотят и приходят, и интересуются этим. Справіць вяселле ды яшчэ ў нацыянальным касцюме з вышыўкай жадаюць усё больш маладых людзей. Такія паслугі зараз карыстаюцца попытам. І тут адкрываюцца добрыя магчымасці для ўладальнікаў аграсядзіб. Ім дазволена будзе арганізоўваць вяселлі і розныя банкеты. А гэта дадатковы стымул для далейшага развіцця сваёй справы. Творческая мысль, она всегда идет. Мы готовы делать и готовы развиваться. Просто пройдя одну какую-то стадию, исчерпая все финансы, мы подходим к новому проекту. То есть задумок очень много, и поэтому если нам пойдут навстречу и будут рассматривать наши предложения или поправки, замечания, будем очень рады и будем развиваться. Зараз адкрыць сваю справу і наладзіць бізнес зможа любы чалавек з рукамі, у каго ёсць прадпрымальніцкая жылка і жаданне працаваць. І рабіць гэта можна дома, дастаткова толькі заплаціць адзіны падатак. Парикмахерские, косметологические услуги, ремонтные, отделочные работы, производство обуви, производство одежды из материалов заказчика, хлебобулочные изделия собственного приготовления, реализация в установленных местах. Это перечислены наиболее основные виды деятельности. Они могут подразделяться еще на дополнительные. Тексты указа уже опубликованы на национальном портале «Правобай». В ближайшее время будут установлены ставки единого налога, и физическое лицо, уплатив единый налог и написав заявление в инспекцию по месту жительства, может приступать к деятельности. Таким чынам удастся прыцягнуць як мага больш людзей, зацікаўленых у развіцці прадпрымальніцкай справы. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск.
Аршанскі раён павінен стаць прыкладам таго, як у Беларусі будуць развіваць усе раённыя цэнтры. Гэта неаднаразова падкрэсліваў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Зараз урад краіны завяршае распрацоўку праекта праграмы развіцця рэгіёну і ў бліжэйшы час прадставіць яго на ўзгадненне кіраўніку дзяржавы. А мясцовыя ўлады тым часам працуюць над паляпшэннем інфраструктуры раённага цэнтра. На днях тут першых выхаванцаў прыняў новы дзіцячы садок. І вось яшчэ адно новаселле. Пажарна-аварыйная выратавальная часть нумар 1 Оршы пасля маштабнай рэканструкцыі атрымала абноўлены корпус, дзе размесцяцца ратаўнікі і спецтэхніка. Наталья Байнарович падрабязней. Рэканструкцыя пажарна-аварыйнай ратавальнай часці нумар 1 Оршы распачалася ў жніўні мінулага года. Ад старога будынка пакінулі толькі падмурак, так што Орша атрымала практычна новую пажарную часть, якая гарманічна ўпісалася ў гістарычную частку горада. То, что в исторической части города Орша вот так вот вписали практически с нуля вот это вот историческое здание, это, конечно, говорит о многом и о мастерстве строительстве, и о той любви, скажем, опять же, которую и работники сейчас привели к тому, чтобы это здание сохранить практически в первозданном виде. Першы працоўны дзень у абноўленай пажарнай часці распачаўся з сонца, добрага настрою і ўзнагарод лепшым работнікам і прыемных сюрпрызаў. У падарунак ад Міністэрства па надзвычайных сітуацыях навасёлы атрымалі вось гэты спецыяльны аўтамабіль. Сучасны цяжкі аўтамабіль АЦ-10 айчыннай вытворчасці стане 9-м у аўтапарку пажарнай часці. 10 тонн вады, якія змяшчаюцца ў аўтацыстэрне, і яго сучасная камплектацыя дазволіць з лёгкасцю справіцца з пажарам. Для эфектыўнага выканання свайго службовага абавязку ў ратаўнікоў ёсць усё неабходнае. Камфортныя кабінеты і пакоі для адпачынку абсталяваныя неабходнай мэблі і інвентаром. З уводам новай пажарнай часці тут з'явіліся і дадатковыя працоўныя месцы. Сегодня Аршанскому региону поставлена задача нового государства развивать и промышленность, и сельское хозяйство, и создавать новые рабочие места, и строить жилье для людей. И, конечно же, вот это все должно сопровождаться надежной защитой наших граждан. Все, что их создается трудом. И вот символично, что как раз в этот период и создано новое подразделение, где есть все условия для труда, для эффективной подготовки и решения всех задач, которые возложены на МЧС, самое главное по защите наших граждан, населения. Увесь комплекс работ па рэканструкцыі асноўнага двухпавярховага будынка першага корпуса пажарнай часці выканана. Але работы будуць працягнутыя. Неабходна правесці рэканструкцыю вытворчага корпуса, гаражных боксаў для рэзервовай тэхнікі. Фінансуецца аб'ект з бюджэту Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Наталья Байнарович, Леонид Табола, навіны Орша. Між тым, новыя аб'екты з'яўляюцца не толькі ў райцэнтры. Змяніў аблічча і гарадскі пасёлак Копысь. За яго добраўпарадкаванне і асабісты ўклад у будаўніцтва інжынерна-транспартнай інфраструктуры прэзідэнт Беларусі аб'явіў падзяку намесніку старшыні Віцебскага аблвыканкама Владзіміру Белавусу і дырэктару інстытута Віцебскіх грамадзян праект Наталлі Касабука. Адзіны ў Віцебскай вобласці цэнтр па вырошчванні лясных саджанцаў па фінскай тэхналогіі з закрытай карнявой сістэмай пачалі ўзводзіць у глыбокім. Размесціцца ён на базе гадавальніка мясцовай вопытнай лясной гаспадаркі. Яго будаўніцтва ўключае ў сябе і рэканструкцыю гадавальніка. Прафінансуе работы Сусветны банк, які выдзеліў на гэтыя мэты каля 5 мільёнаў долараў. Пра лес будучага Віктор Праліч. Ліпень 2016-го над Віцебскай вобласцю прайшоў смерч. Стыхія не шкадавала ні будынкі, ні лясы. Вецер валіў шматгадовыя дрэвы тысячамі. Тады ў паўночным рэгіёне прыйшлося суцэльна вырубаць і распрацоўваць 550 гектараў лясных угоддзяў. Улічваючы яшчэ і адзіночныя дрэвы, лічба куды больш уражваючая. Аднаўляць пашкоджанае прыйдзецца не адзін год. А гэта якраз частка вялікай праграмы па адраджэнні лесу. Пачатак маштабнай рэканструкцыі базіснага ляснога гадавальніка глыбоцкай вопытнай гаспадаркі, у тым ліку і будаўніцтва з нуля сучаснага цэнтра. Ён адзіны ў Віцебскай вобласці ў ліку 6 па краіне. Тут укараняць фінскі вопыт у рамках міністэрскай праграмы па вырошчванні пасадачнага матэрыялу, разлічанай до 2020 года. Мы взяли для себя планку, учитывая вот этот объем этих всяких повреждений, потом рубок, что должно быть не менее 30%. Тогда это нам гарантирует 30% в теплицах выращивается, это в закрытом грунте, без кассет, и 30% с закрытой корневой системой. И мы будем иметь своеобразную такую безопасность в посадочном материале. Даю команду подрядчику приступить к работам.
Площа нового гадавальніка каля 3,5 гектара. На ёй разместятся 7 цяпліц і 10 спецыяльных палёў для дарожчвання будучага лесу. Дзякуючы сучаснаму абсталяванню і тэхналогіям працэс ад высадкі насення ў глебу да высадкі дрэва на лесасеку скароціцца ўдвая з 4 год да 2. Акрамя таго, кропкавы пасеў дасць магчымасць працаваць па формуле «одно насенне, одна расліна». 80% создания лесов в Витебской области – это создание лесов еловых. Поэтому здесь мы будем выращивать посадочный материал ели. Здесь у нас есть центр по переработке шишек, из которого мы получаем свои селекционные семена, элитные семена, семена из самых лучших деревьев. Потом эти же семена будут высеваться в нашем вот этом новом построенном центре для получения посадочного материала. Сёння глыбоцкі лесагадавальнік займаецца вырошчваннем каля 60 відаў дрэў і кустоў. Яго плошча па заканчэнні мадэрнізацыі складзе амаль 100 гектараў. Акрамя таго, дадатковыя інвестыцыі і працоўныя месцы. Сегодня вот этот питомник, он нам даст около 15 человек рабочих мест. Это сегодня большое дело. 15 человек, это 15 семей получат достойную заработную плату, гарантия своей работы. Это очень важно. На будаўніцтва цэнтра адведзена ўсяго толькі некалькі месяцаў. Здаць пад ключ яго плануюць у маі 2018-га. Яго адкрыццё дазволіць вырошчваць каля 3 мільёнаў адзінак пасадачнага матэрыялу ў год. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны, Глыбоцкі раён. Беларускі тэатр «Лялька» открывае новы сезон. Сёлета «Лялька» прадставіць некалькі прэм'еры і працягне традыцыю правядзення тэатральных вечароў. Што цікавае, рыхтуюць лялечнікі для сваіх маленькіх і дарослых гледачоў у матэрыяле Юліі Устінавай. У новым 32-м сезоне заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь беларускі тэатр «Лялька» запрашае не толькі маленькіх гледачоў, хаця сёлета для іх шэраг прэм'ер. Сумесна з ратаўнікамі рыхтуецца новы праект спектакль «Мой надзейны сябра 101». Лялечнікі чакаюць на тэатральныя урокі школьнікаў і запрашаюць у госці іх бацькоў. У рэпертуары 8 спектакляў для дарослых, а зараз рыхтуецца новая пастаноўка пад назвай «Дзіцячы садок». Яшчэ ёсць мары все ж таки поставить про Шагала спектакль, ну гэта в новым. А зараз мы падрыхтавалі для наших дзяцей, якія прыйдуць у гэтым вот тэатральным сезоне, гэта спектакль «Фенька», і паставіў малады рэжысёр Михась Клімчук. Вось, вельмі незвычайная работа. Я думаю, што яна падабаецца нашим гледачам. У новым сезоне «Лялька» працягне традыцыю правядзення тэатральных вечароў. 1 красавіка запланаваны вечар гумару, а ўжо ў кастрычніку рыхтуецца восеньская містэрыя «Подых сярэднявечча». Будуць рыцарскія баі, сярэднявечныя танцы, спектакль «Скрыпка, дрыгвы і верасовых пустэчаў» для дарослых, а па заканчэнні грандыёзнае фаер-шоу на беразе Віцьбы. У зімку, у дзень закаханых 14 лютага, у нас плануецца вечарына з японскім каларытам. Спектакль «Чароўная зброя Кензо» напрыканцы верасня прыме ўдзел у міжнародным фестывалі тэатраў лялек у Кіеве, а ўлетку госці прыедуць на юбілейны 5-й лялечны квартал. Больш за 300 спектакляў за год даюць лялечнікі. Больш за 40 000 гледачоў штогод наведваюць тэатр «Лялька». Чараўніцтва на сцэне залежыць не толькі ад акцёрскага майстэрства, а і ад тэхнічнага начыння. Есть надежда, что будет новый звук, будет новый свет, будут новые микрофоны, будет новая акустика, пульты. То есть техническая служба уже готовится, вот все уже приходит, вот поставки идут. Обновляется и сайт театра «Лялька». Он станет больше сучасным, мультимедийным. Новый сезон открывается у неделю 24 вересня. Новый сезон – это всегда очень волнительно, потому что ты никогда не знаешь, что все-таки тебя ждет. Во-первых, первая встреча со зрителем. Они теперь все такие разные, забавные, они очень сильно поменялись. Для меня это уже будет 18-й сезон, поэтому могу сказать, что наши детки очень изменились. У нас новый спектакль «Фенька». У меня главная роль дядя Леня. Писатель, такой уже потерявший свою мечту когда-то, работающий бухгалтером, но все-таки хочет что-то написать, и надежда у него... То, что он что-то напишет, уже иссякло, и тут появляется Фенька. Сезон открывае интерактивный спектакль «Вясёлы Дарафей», а для дорослых постановка «Декамерон» и нават танцевальные мастер-классы. Юлия Устинова, Александр Рындзин, Новины, Витебск.
У Витебску адбылася прэзентацыя сервіс-дапаможніка «Штурман», які дае магчымасць людзям з парушэннямі зроку лёгка арыентавацца ў наваколлі і заставацца самастойнымі. Гэта айчынная распрацоўка, якую падтрымлівае і распаўсюджвае ў Беларусі аператар мабільнай сувязі. Як сучасныя тэхналогіі працуюць на карысць чалавека, даведалася Юлія Локтева. Дмитрий, добрый день. Посмотрите, пожалуйста, направо. Теперь налево. Спасибо. Сделайте 2 шага вперед. Правее. Еще 5 шагов вперед. Стоп. Вы пришли на место назначения. Скажите, нужна ли вам моя помощь еще? Спасибо большое. Всего доброго. Спасибо и вам. На выставу «Імёны» у арт-цэнтр сучаснага мастацтва ў Віцебску Дмітрыю дапамог патрапіць новы тэлефонны дадатак «Штурман». Па дарозе з ім на сувязі быў валанцёр, які ў рэжыме онлайн бачыў, дзе зараз хлопец, накіроўваў яго і падказваў, што знаходзіцца навокал. Адсутнасць зроку не перашкодзіла Дмітрыю павандраваць амаль па ўсёй Беларусі і нават Еўропе. Са «Штурманам» гэта будзе яшчэ прасцей, а будзённае жыццё сляпога чалавека стане больш зручным і бяспечным. Благодаря тому, что трафик дается для этого приложения бесплатный, оно позволяет незрячим людям выполнять те задачи, которые были невозможны без зрительного контроля. То есть сориентироваться на улице, некую помощь попросить в магазине. Упершыню мабільны дадатак «Штурман» быў прэзентаваны вясной гэтага года. Распрацаваны ён, каб вырашыць важную праблему таких людей, як Дмитрий – самастойное перемещение ў прасторы. Приложение «Штурман» действительно очень актуальное приложение. Дело в том, что в последнее время у нас в республике активно внедряются и развиваются вот эти IT-технологии. И слава богу, что они стали развиваться применительно проблемам людей с инвалидностью по зрению. Тебе могут прочитать рецепт волонтеры, могут сказать, какая рубашка, какой костюм, что тебе одеть. Волонтерам просто трэба быць онлайн некаторы час, а людям з парушэннямі зроку мець пры сабе смартфон з запампаваным дадаткам. Каб атрымаць дапамогу, трэба запусціць сервіс і націснуць кнопку выкліку. Дадатак самастойна падбярэ штурмана, які дапаможа на адлегласці ў рэжыме рэальнага часу. В крупных магазинах самообслуживания товары выложены, и человеку трудно сориентироваться. Я набираю приложение «Штурман», вызываю любого свободного волонтера, и он мне говорит: вы идете по такому-то проходу. А я говорю: мне нужно подвести меня к овощам. Хорошо, идемте. И мы пошли. Мы идем, и он говорит: так, пожалуйста, вот у вас овощи впереди. Вы должны пройти примерно там 15 метров, 10 метров. Зараз мабільны аператар шукае ў Віцебску і в обласці валанцёраў. Яны пройдуць навучанне, каб дапамагаць людзям, якія не бачаць, стаць іх вачыма. Юлія Локтева, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. ДДТ – любимые хиты за всю историю группы. 10 листопада «Лядовый палац», инфолиния МТС 712 11 11. И на этом выпуск новин завершен. Я с вами развитываюся. Бисквитные пирожные Snow Max, рулеты Мамита, солодкие партнеры прогнозу надворья. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. У ближайшие сутки в области невеликая облачность без опадков. Ветер усходний 6-11 метров за секунду. Порывы до 14 метров за секунду. Температура поветра ночью плюс 7-12, днем 17-22 тепла. У Витебску невеликая облачность без опадков. Температура поветра плюс 7-9, днем 18-20 со знаком плюс.